на самыя высокія горы ўзнімуся. Вось на гэтыя. О, добра. А я до самых глыбокіх пячор дабяруся. Ось сюды. Клас! Пазначым і гэтае месца крыжыкам. Ну, дзе ж яна можа быць? Ой, Атас, Нестор, ідзе. Маскіруемся. Можа тут? А можа дзе тут, а? Добрый вечер, сябры. Вы не бачылі мою карту падарожжаў. Не магу зразумець, куды яна падзелася. Давай на хуткасць. Давай, раз, два, три, пачалі. Кот-мур, кот-мур-мур, планеты пазнае зямлі сакрэты. Хто пад намі, да гары нагамі? Чаму молоко белае? Што мурмурка не пачуе, ўсё тут жа занатуе. Тёма Буслік, прывітанне. Вучоныя запіскі вучонага муркіскі. Навошта біць склянкі, што значыць садзіцца на банкі? Эй, Буслік, Тёма, прывітанне. Вы мяне чуеце? Цішэй, Нестар. А чаму? Не замінай правяраць інфармацыю. Ого. Так, прачытаў сам, другому перадай. Ого, нічога сабе, у нас нейка не калыханка, а сапраўдная чытайка. Правильно, Нестор, вось мы і чытаем. Кніжкі як гарачыя піражкі глытаем. Таму што мы з Тёмам вырашылі за лета павысіць свой, як яго, IQ. А, IQ, я таксама ведаю. Ну, ведаў розных набрацца, каб разумнейшымі стаць. А, гэта добрая справа. А веды яны дзе? У кніжках закладзены. Прачытаў кнігу, памяняйся з іншым. Вось такі наш дэвіз. Ды вы проста букросеры. Хто? Так, што мы звычайна робім з прачытанай кнігай? Уставім на паліцу. Так, а навошта кніжцы пыліцца там, калі яна можа спатрэбіцца каму-небудзь яшчэ? Вось, напрыклад, глядзіце, я прачытаў кнігу і пакінуў яе ў парку. Яе знаходзіць няня Паліна, прачытала і таксама пакінула яе ў спецыяльным месцы. Кніжка трапляе выпадкова, напрыклад, да Топы. Топа пакідае яе і яе знаходзіць дзед Дабрадзей. І гэтак далей. Вось гэта і ёсць букросінг, сапраўды кніга-зварот сярод чытачоў. Зразумела. А я з кніжак даведаўся, колькі зваротаў вакол сваёй восі робіць зямля за год. А я што цікаю будильник. А я навошта яноту палоскі. Ого, а што вы такое чытаеце? Вось. Энцыклапедыя? Нічога сабе, а не ранавата? Чаму ранавата ў самы раз? Вось ты ведаеш правіла ляўшы. А колькі вочак звычайна ў мухі? І куды сонца кладзецца спаць? Сябры, я вас проста не пазнаю. Вы ведаеце, хто ў мяне? Хто? Акселераты. Гэта разумныя не па гадах. Нестор пакуль карту не заўважыў. Трэба пераключыць яго ўвагу. Будзем маляваць. Правильно. Была калыханка, чытайка, а стала малявайка. Вось. Ух ты, ну і ну. Мы, Нестор, вырашылі летом па карціне кожны дзень маляваць. Так, гэта атрымаецца 92 карціны. Справіцеся? Лёгка, галоўнае не расслабляцца. Ты ж сам сказаў, што мы Акселерат. Акселераты. Адпачываць, калі вы будзеце. Лета ж дадзена дзеткам, перш за ўсё для адпачынку. А мы ў перапынках паміж чытаннем і маляваннем будзем адпачываць. Вот так. А яшчэ мы... Пачакайце, я зараз. Так, а куды гэта ён? Зараз даведаемся. Опа! Ой, Тёма, а што ты збіраешся рабіць? Скакаць туды-сюды, сюды-туды. На гэтай достачцы на колах? Якая достачка? Гэта скейт. Спартыўны снарад сапраўдных хлопчыкаў. А ты не баішся? Гэта ж небяспечна, Тёма. Ой-ой-ой, спужаўся. Хто, я? Не хвалюйся, Буслік, лепш лічы. Прызначаю цябе маім персанальным трэнерам. Трэнерам? Клас! А як лічыць? Ну, як пры запуску ракеты у адваротным парадку. Зразумеў. Падрыхтаваўся? Паехалі! 5, 4, 3, 2, 1. Стоп! Ну і як гэта называецца? Ну
Як? Была колыханка-малявайкой, а теперь стала спартайкой. Вася. Скокі на скейте. Вось гэта вам і спартайка, А так? що тут такого? Поглядзіце, я охотка яшчэ шёрфінгам усіх ураджу. Чим? Шёрфінгам, катаннем на спецыяльнай дошцы па хвалях. Для гэтага на сушы трэніравацца я хацеў. Так, я бачу, вам на месцы не сядзіцца. Ну, добра. Будуць вам і горы, і мора, і хвалі. Я вам такі летні маршрут распрацую. Эх, толькі бы знайсці мне карту падарожжаў сваю. Тёма, давай, ма. Хвіліначку. Нестор! Оу! Вася! Ай-яй-яй-яй-яй. Бачай, Нестор, мы трошки тут Мы накрэслілі. не стрымаліся і самі маршрут прокладваць пачалі. Ну, нічога страшнага. Так бы адразу і сказалі. Чытайкі, малявайкі, спартайкі мае. Будзем пракладваць маршрут нанова. Ура! Нестор, миленький, ты самый лепший сябр у свеце. Пачынаем! О, не-не-не, за працу заўтра, а зараз прапаную зрабіць невялічкі перапынак. На мультик намекаешь? Так, давайте глядзець мультфільм, сябры. Давай. Эх, пасля такога добрага мультфільму час рыхтавацца да адпачынку. Добранач усім. І дарослым, і малым. Цікавых прыгод у снах. Бывайце! Бывайце, сябры. Долгий день, теплый день, отплывая за облаки. Синий тень, сонный тень, отползая в далекий. Сбегли зайки все в леске, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки. Гули все, каски все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вочаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай.